У пазачарговай 18-й сесіі Баранавіцкага раённага савета дэпутатаў узялі ўдзел старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс, старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевіч, а таксама старшыні ўсіх сельскіх выканкамаў рэгіёна, кіраўнікі раённых прадпрыемстваў, арганізацый і служб. Пытанне на парадку дня вельмі важнае – зацвярджэнне на пасаду новага старшыні Баранавіцкага райвыканкама. Напярэдадні прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко узгадніў на гэтую пасаду Михаіла Палуяна, які каля 10 гадоў быў першым намеснікаў старшыні Баранавіцкага райвыканкама і ўзначальваў управленне па сельскай гаспадарцы і харчаванні. Барановицкий район волообразующий для нас, не маленький район, где можно там что-то помочь, подсказать. Здесь ежедневно надо усиленно работать и понимать, в каком направлении работать. Поэтому остановились на кандидатуре Михаила Николаевича, который досконально за это время знает район. И мне не нужно будет, и с области нам не нужно будет ехать и здесь что-то поправлять или говорить. У него опыта достаточно профессионального, людей он знает, да и возраст у него, значит, не послешкольные скамьи, то есть есть жизненный опыт. Дэпутаты за сцвярджэнне Михаіла Палуяна на пасадзе старшыні Баранавіцкага райвыканкама прагаласавалі адзінагалосна. Адпаведнае пасведчанне новаму кіраўніку района уручыў старшыня аблвыканкама Анатоль Лис. Наша задача председателя райисполкомов именно работать с людьми, потому что власть для людей. И сегодня в процессе всей нашей трудовой деятельности мы должны думать о людях, ну и, конечно, не забывать об экономике в первую очередь, потому что если не будет экономики наших предприятий, значит и не будет та забота, которую мы должны делать для наших тружеников и жителей нашего района. Поэтому я думаю, что мы с задачами справимся. Тем более этот год насыщенный не только как трудовыми событиями, но и политическими. Поэтому для меня это новая веха в моей трудовой деятельности. На сесіі таксама прысутнічаў і Васіль Хвацік, які ўзначальваў Баранавіцкі райвыканкам на працягу 5 гадоў, а зараз быў абраны на пасаду старшыні рэспубліканскага камітэта беларускага прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу. За плённую працу Василь Михайлович атрымаў ганаровую грамоту брэсцкага аблвыканкама. Я в первую очередь хочу всех поблагодарить вас за совместную работу. Спасибо. Будем встречаться, будем работать. Таксама на сесіі ў фармаце гаспадарчага актыва былі абмеркаваны вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна за мінулы год і пастаўлены задачы на 2020. Алена Ракудзі, Яна Мішук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».